Добрый день усім добрым людям. Красавік сканчаецца яркімі краскамі. Уж паглядзіце. Жоўты курстарнік, блакітны барвінак, маленькая выспа белых кветак побач з калінкай. Жоўтыя нарцысы, прычым не абы-якія, нейкія махровыя. Побач блакітныя мускарыі. Вось яны падраслі, на іх яшчэ раса ляжыць. Вельмі прыгожа. Вось пачынаюць уже і тюльпаны тут узыходзіць, наліліся. Некаторыя амаль раскрыліся тюльпаны. І іх, калі паглядзіце, незвычайнае лісце, ну такое вось неяк бахромчатае, такое ірванае. І там у нас таксама нарцысы. Тут падыходзіць. Ну, в гэтым годзе яшчэ не будзе вось такое лісце у тюльпанаў. Вось гэта некаторыя назвы раслін я не ведаю, але вельмі прыгожа. Гэта ўсё стараецца моя жоначка, каб яно было расло і ўпрыгожвала нас. І з вокна, калі паглядзіш, заўсёды мілата такая. А, вось, калі ласка, гэта тюльпан з такім вось лісцем. І гэта не ўвесь цуд, які ў нас ёсць. Зараз пойдзем глядзець далей. На газоне засталіся невялікія майданчыкі, дзе ў нас раней былі кветкі. Але дзе лукавіцы згубіліся, вось маем вось такое. Гэта тюльпаны, якія лукавіцы схаваліся глыбока ў землю, і зараз яны выйшлі з газону. А вось якой прыгожы тюльпан аранжавы. Жонка моя дакладна ведае ўсе гэтыя назвы гэтых тюльпанаў. Тут розных гатункаў. І такія, і сякія. Алыя. Ну а куды без адуванчыка? Вось, калі ласка, ёсць і ён. Гэта колькі трэба працы, каб тут усё гэта квітнела і было буйнае, каб яно было прыгожае, не хворае, трэба апрацоўваць усё. Каля блакітных мускарый у нас растуць тут гіацынты. Яны рознакаляровыя, як вясёлка. Побач тюльпаны. І вось такія першыя, як бы такія буйныя кветкі сочныя. Гіацынты. Яны могуць быць розных колераў. Тут вось такія. А гэта чарада тюльпанаў. Прычым у іх лісце, калі паглядзіце, з такой белай каёмкай. Яны, хутчэй за ўсё, жоўтыя. Калі яны адчыняцца, там раскрыюцца, то будзе бачна, які там махровыя, не махровыя. Ось, і зноў гіацынты. Ось, тут тюльпаны. Пару дзён яны будуць тут буяць. Таксама маецца вось такая прыгажосць незвычайная, быццам бы пальмы з какосамі. Я памятаю назву, але забыўся. І тут у нас нарцысы. Яны ўжо высокія, не карлікавыя. Вось такія гафрыраваны яго цвяток. Жоўта-блакітныя тут у нас усё амаль што. А тут белы-жоўтыя нарцысы. Таксама чародка такая. У цяпліцы тюльпаны сваёй прыгажосцю нас узрадавалі, але пакрыху яны ўжо адыходзяць, ужо ўсё. Ну, гэта ў парніку. Шчыра кажучы, мне ў парніку больш падабаецца гэта радзіска. Ось. Будзе смачная салата ў нас. Радзіска і духмяная салата, якая сама насеялася самасеем. І ўжо ў нам ідзе на стол. А гэта нейкія фіолетавыя тюльпаны. Ось такія яны невысоченькія. І вось трэба працаваць і працаваць, каб вся гэта прыгажосць у нас зіхацела, квітнела, буяла, не хварэла. І ўсё гэта робіць моя дарагая жонка. Мне вельмі падабаецца. Усе гэтыя кветкі, яна ведае кожны гатунак, назву, дзе што пасаджана. Вось так. І я жыву сярод гэтай прыгажосці. Усім усяго найлепшага.